ранку. Усім салют. Ради вітати вас у нашому доброранку! Кася, цудовної раніці, сябри. Нам так приємно зустрітися зі своїми лепшими сябрами. І обов'язково ось так обнять вас усіх. Сьогодні незвичайний день, тому необхідно обняти того, хто поруч з вами. А ми лічимо, що і ви зараз зовсім близько від нас. Тому ми усіх вас обіймаємо. А ви можете обнять нас. Прикладно ось так. Чудовно, що сьогодні зібралася така велика компанія доброранковців. Можете провести експеримент. Коли вам сумно чи нечто не отрымливается, просто обнимите того, хто побач. Одразу відчуєте, що і настрой починає вертатися, і ідея для складаного питання знаходиться. А що робити, коли ти один у покойчику? Ёсць рашэнне. Вядома, побач з вами знойдецца мяккая цацка. У наших глядачів їх достатково. Тады возьмите и обнимите свою любимую цацку. Можете зробити гэта зараз же. Ми бачимо, що многі наші глядачі усміхнулися, коли взяли в руки пухнатика. І ваш настрой одразу став цудовним. Няхай і ваші цацки глядять наш доброранок. Яшчэ можете покликать своїх хатніх годованців. Нехай і яни глядять нашу програму. Мені здається, що зараз час поглядіти ранішній мультфільм. Гэты мішка глядзеў мультфільм разом з намі. А яка ваша цацка зараз глядить нашу програму? А хто ведае, як з'явіліся мяккія цацки? Мне здаецца, што яны былі заўсёды. Ва ўсякім разе, ваши прабабулі і прадзядулі ўжо гулялі з мяккімі цацкамі. І гэта так. Першыя цацкі, якія рабілі з дрэва, былі вядомыя яшчэ першабытным людзям. Правильно! Хіба могуць дзеці быць без цацак? Нават калі дзеці першабытныя. Ніяк не могуць. У даўнія часы матулі пачалі сваімі рукамі рабіць для дзяцей лялек з кавалачкаў тканіны. І ў кожнай мясцовасці яны мелі свае асаблівасці. А вось мішак, зайчанят ды лісачак у даўнія часы з тканіны не рабілі. А вось лялек з фарфоравымі тварыкамі ды ручкамі пачалі вырабляць. І мне такія вельмі падабаюцца. У Еўропе немногія маглі дазволіць сябе мець прыгожую ляльку. Яны былі вельмі дарагімі ды крохкімі. І такія лялькі былі маленькімі манекенамі для мадэляў адзення. І, напэўна, такую ляльку можна было купіць і сшыць для яе розныя мадэлі. Правільна, быў час, калі часопісы мод нават друкавалі выкракі такіх мадэляў. А хто придумаў шыць мяккія пухнатенькія цацкі? Ёсць адна гісторыя. У невялікім нямецкім гарадку жыла дзяўчына, якую звалі Маргарет Штайф. З дзяцінства яна была вымушана перасоўвацца толькі ў інваліднай колясцы. А ці былі ў дзяўчынкі сябры? Лесік, ты не ведаеш? Так, у яе было шмат сяброў і сваякоў такога ж узросту, як і яна. І вось аднойчы пад Новы год Маргарет вырашыла зрабіць прыемныя падарункі для сваіх маленькіх пляменнікаў. І што яна придумала? Яна шыла вельмі прыгожыя цацкі з тканіны і набіла іх драўлянымі апілкамі. І гэта ўжо былі не лялькі, а зайчыняты, мішкі ды іншыя маленькія звяркі. А ці спадабаліся дзецям такія цацкі? Яшчэ як. Яны паказалі падарункі сваім сябрам, і тым таксама захацелася атрымаць такіх прыгожых звяркоў. І Маргарет ім падарыла такія цацкі. Дзяўчына папрасіла дапамогі ў сваіх сясцёр. Яны пачалі шыць маленькіх пухнацікаў. Асабліва падабаўся дзецям мішка, які стаяў на 4 лапах. І ў мяне ёсць такі. Праз год маленькі пляменнік Маргарет прапанаваў злучыць канструкцыю лялькі і мяккай цацкі. І што з гэтага атрымалася? Мішка, які стаяў на 2 лапах, і ўсе яго лапкі былі на шарнірах. Гэта значыць, што іх можна было паднімаць і апускаць. І праз некаторы час у кожнай сям'і ў Еўропе, а пасля і за акіянам, быў такі мішка. І ў мяне ёсць такія ў калекцыі. Толькі вось ён быў мішка і мішка. Кожнае дзіця давала яму сваё імя. Мішкі выглядалі аднолькава, а імёны ў іх былі розныя. Прайшоў час, і любімых усімі медзведзянят пачалі зваць Тэдзі. Цудоўнае імя для мішкі. Пра яго нават пачалі прыдумаць розныя гісторыі і нават мультфільмы. А вы не жадаеце прыдумаць гісторыю пра сваю любімую цацку? Паспрабуйце і дашліце нам свае гісторыі. Адрас памятаеце? 220
114, город Минск, вулиця Макаенко, 9. Програма «Доброранок». Ці можна скористатися електронним адресом доброранок.tv@gmail.com. Мне здаецца, што зараз час паглядзець мультыплікацыйную гісторыю. Працяг мультфільма ми поглядім трошки пазней. А зараз ми працягваем дзяліцца з вами цікавай і карыснай інфармацыяй. І ў мяне ёсць пытанне. Задавай, Алісачка. На вашу думку, якая планета лічыцца самай зімовай? Ой, і мне вельмі цікава, дзе заўсёды зіма і дзе ў космосе можна бясконца катацца на коньках ды санках. Сябры, вы ведаеце такую планету? Давайте разам разбірацца. Спачатку узгадаем усе планеты сонечнай сістэмы. Іх усяго 8. Так, я гэта зраблю. Меркурый, Венера, Зямля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Вось. Венера лічыцца самай гарачай планетай. А якая ж самая холодная? Самай зімовай планетай можна лічыць Уран. Ён нават на фотаздымках здаецца холодным. Тэмпература на ім ніжэйшая, чым у самым халодным маразільніку. Мінус 200 градусаў. Вельмі холодна. Там заўсёды моцны вецер, а таго яшчэ халадней становіцца. На Уране палярны дзень змяняе палярную ноч. Толькі суткі тут доўжыцца менш, чым на зямлі. Усяго 17 гадзін. Тады і дзень з ноччу змяняюцца часцей. А большая частка планеты гэта вялікі лёд. Тут без коньков ніяк. Цікавая планета. Вось дзе добра праводзіць зімовыя канікулы. Але астраномы лічаць Уран планетай лайдаком, А гэта яшчэ чаму? таму што яна быццам увесь час ляжыць на адным баку. Можа, яна яшчэ і спіць увесь час на сваім баку? Калі іншыя планеты хутка круцяцца, Уран быццам проста коціцца па сваёй арбіце. Столькі незвычайнага тоіць космас. Я ад зорнага неба вачэй не магу адарваць. А як цікава разглядаць неба ў тэлескоп. Толькі зараз няма часу глядзець у тэлескоп. Прапаную уважліва глядзець на экран. Таму што зараз будзе працяг мультфільма. Глядзім. Хочу прапанаваць усім сёння па дарозе ў школу ці дзіцячы садок уважліва паглядзець на неба. Схаваліся зоркі ці яшчэ свецяць? І калі яшчэ на небе будзе месяц, паспрабуйце разабрацца, які ён. Маладзік ці апошняя чвэрць? Папрасіце старэйшых растлумачыць вам. Потым і нам раскажаце. Сёння мы жадаем вам добрага дня і цудоўных сяброў. І цікавых адкрыццяў. І не забудзьце, сёння дзень абдымкаў. Мы ўсіх вас абдымаем. І нагадваем, што зусім хутка мы зноў сустрэнемся зранку. У нашым добраранку! Не праспіце.